Вітаю господарства, чакаем афіцыйнай заявы ад палка, пакуль няма, але я спадзяюся, усё стане на свае месцы. Пакуль няма заявы, я хочу гэты серыял падытожыць, маё меркаванне пра штаб палка. Я хацеў бы звярнуць увагу на тое, што вось шмат хто думае, што полк хістаюць з усіх бакоў, што хістаюць яго ўсі, каму не лень. Але справа ў тым, што ён хістаецца сам, таму што быў пабудаваны, як па мне, неправільна. Давайте разгледзім такі момант. Адбыўся ў нас першы моцны крызіс яшчэ ў батальёне імя Кастуся Каліноўскага, калі задача ўжо была запланавана, калі падпісана гурам, і гэта быў загад. Але прыехалі так званыя камандзіры кіеўскага катла і сказалі, што задача небяспечная, ад яе можна адмовіцца. Да, цікава. Тут я заўважаю такую рэч, што калі ты лічыш сябе, ну хаця бы ты сам сябе лічыш камандзірам, то аддай загад. Мы ўсе разам ідзем, альбо мы ўсе разам не ідзем. А справа яшчэ ў тым, што адбыўся раскол пасля такіх размоваў, бо частка добраахвотнікаў пайшла, а частка не пайшла. І вось каб вось тут увага, каб скрыць гэты раскол, мы чамусьці пачалі звацца палком. Таму што сфарміравались батальёны, волат, тэрор. І хацелі вось гэтую праблему закрыць. Што мы разам, няма там ніякіх непаразуменняў, а праблема засталась. Па-другое, на што хочацца звярнуць увагу, штаб, ён ніколі не быў баявой часцінай. Штаб палка, альбо батальёна імя Кастуся Каліноўскага. А вось батальён волат – гэта сапраўдная баявая часціна. Але чамусьці тылавікі, яны вырашылі, што яны будуць камандзірамі ўсяго. Ведаеце, сістэма, якая пабудавана па-ўроцку, ніколі нармалёва працаваць не будзе. Калі нас гэта абурала, мы спрабавалі выказвацца ў бок так званага штаба. Цытата. Нам адказалі так. Калі вам штось не падобаецца, вы можаце ехаць у Польшчу, збіраць трускаўку, а мы іншых набярэм. Ну вось, я ўжо казаў у сваём серыяле, што для кагосьці гэта проста камерцыйны праект. Але, я думаю, хлопцы дарослыя, усе ўсё разумеюць, ужо дачакаліся таго, што проста няма куды цягнуць. І я думаю, што ўсё стане на свае месцы. Мы зробім працу над памылкамі, мы не дадзім сапсаваць імя нашага нацыянальнага героя, мы не дадзім сапсаваць полк. Трэба правесці кардынальныя рэформы. Я спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Складана падказваць з-за мяжы, з Польшчы. Я упэўнены, што ў хлопцаў усё атрымаецца, я ў думках з імі. Пакуль на гэтым я закрываю гэты серыял, таму што нешта доўга ніхто не можа адказаць, не мае афіцыйнай заявы ад штаба палка, што адбываецца насамрэч. Хацелася б яшчэ, ведаеце, запытацца пра іншыя падзеі, якія адбываюцца. Напрыклад, каардынацыйная рада. Цікава, пішыце ў каментарах, ці трэба нам такі орган, ці не трэба. Дарэчы, я туды таксама балаціруюсь. 19 траўня ў Варшаве будзе вялікая канферэнцыя, таму там будуць усе прадстаўнікі ўсіх спісаў. Там будуць усе спісы, але не ўсе прадстаўнікі, а некаторая колькасць, неважна. Пабачымся там, альбо пішыце увогуле свае думкі, што адбываецца ў нашым палітычным жыцці. Ці варта рабіць гэты савет, ці раду, ці не варта. Добра, пабачымся яшчэ. Да перамогі разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!